У Гомелі стартаваў чэмпіянат Беларусі па боксе. Ён будзе адборачным да другіх еўрапейскіх гульняў. Як праходзіць падрыхтоўка да галоўнага старту сезона і чаго чакаць ад хатняга чэмпіянату, ведае Вераніка Гамзюкова. На пляцоўцы палаца гульнявых відаў спорту праходзіць галоўны форум краіны па боксе. Гомельская вобласць мае вялікае прадстаўніцтва. За медалі будуць змагацца 16 мужчын і 8 жанчын. Асноўныя прэтэндэнты на перамогу – браты-блізняты Эмілы Рамил Алеевы, Вадзім Панкоў, Уладзіслаў Смяглікаў. Дарэчы, апошні з іх цяпер першы нумар беларускай каманды. У суперцяжкай вазе будуць змагацца Дмітрий Даронін і Віктор Чваркоў. Все целеустремленно настроены выиграть, чтобы попасть на европейские игры, получить путевку уже в дальнейшее на Олимпиаду. Ну, тут в боксе по-любому. Надо настраиваться и себя верить только, что ты первый. Сярод дзяўчат нашу вобласць представить лидеры сборной Яна Бурым, Галина Бруевич и, вядома, Виктория Кебикова. Нагадаю, яна уладальница першага медаля у гісторыі беларускага жаночага боксу с чемпионату свету. Однак, гарачыя бои чакаюцца во всех вагавых категориях. Тут собрались лепшыя боксеры из усёй краины. У нас идет подготовка к евроиграм больше. Опять же, потому что там это основной, можно сказать, старт. Ну и, естественно, чемпионат страны никто не отменял. Нужно приехать, показать себя, что ты первый номер. Готовимся в полную. Все постепенно подводится. Вот. Пока как бы судить рано, я думаю, в любом случае покажут евроигры. Гэты хатні чэмпіянат з'яўляецца адборачным да другіх еўрапейскіх гульняў. Аднак ужо цяпер вядома, што лідары нашай каманды Вікторія Кебікава і Уладзіслаў Смяглікаў атрымалі пуцёўку на галоўны старт сезону. На Гомельшчыне очень сильно развит бокс. Он очень большая география бокса. Он и в Хойниках, он и в Лельчицах, он и в Мозыре, он и в Рогалёве, он везде. Другим областям с Гомельщины стоит брать пример в плане развития, в плане подготовки резерва и в плане квалификации тренеров. Дарэчы, гэты турнір з'яўляецца адборачным на чэмпіянат свету сярод мужчын, які пройдзе ў верасні ў Екатерынбургу. На ім, як і на Еўрапіадзе, разыграюць алімпійскія ліцэнзіі. Арганізатары абяцаюць, усе баі будуць на высокім узроўні. Мы готовы показать все то лучшее, которое есть на данный момент. И здесь будет видно в ринге те силы, которые мы вкладывали. Рассчитываю на то, что у нас будут те боксеры, за которых будет не стыдно, и те боксеры, за которых мы будем болеть, переживать. И я уверен, что мы будем радоваться за их победы на самых главных стартах. Паўфіналы нацыянальнага чэмпіянату пройдуць 5 красавіка, фіналы 6. Пачатак у 15:00 і 11:00 адпаведна. Пасля гэтага старту лепшыя паедуць на вучэбна-трэніровачны збор у Цыхадзор, а ў маі Гомель прыме святочны турнір па боксе ў гонар Дня перамогі. Вераніка Гамзюкова, Ігар Марышчынка, тэлерадыёкампанія Гомель.